Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнарович і атмасфера. Неспакойна гэтым летам Беларусі. Трывожна. Эканоміка тармозіць. Поспех на кітайскім рынку быў бы велізарны. Попыт на беларускія тавары там ёсць, а продажаў чамусьці няма. З Расіі сябруем усё мацней і мацней, але менавіта яна і падкладае нам свінню у прамысловасці. Растуць аб'ёмы спажывецкага грызавання, але грамадзяне, не праяўляючы патрыятызму, чамусьці аддаюць перавагу імпартным таварам. Асабліва мяне хвалюе царква, што выстаўлена на продаж. Даруй мне, Божа. І над гэтым усім лунае, як ужо не малады бусел, сам Лукашенка, які асабіста сочыць за уборачнай кампаніяй, раздае без запыту парады сялянам і абяцае саджаць за каласкі. Ці не абяцае? Я ўжо нешта зусім не разумею. Давайте разбирацца разам. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали. Серыял под назваю «Беларуская уборачная» ідзе ўжо 32-й сезон. Гэта значна даўжэй за гульню тронаў ці доктара Хауса, але да рэкордаў Санта-Барбары яшчэ вельмі далёка. Шкада, што сцэнарысты зусім не стараюцца і кожны год прапаноўваюць гледачам адзін і той самы, ужо абрыдлы сюжэт. Галоўны герой жорстка ганіць на селектары бязглуздых падначаленых, вінаваціць іх у марудлівасці, ляноце і крадзяжах. Пагражае больш не даваць грошай, а спалоханыя падначаленыя, што ёсць моцы, робяць выгляд, што страшэнна шкадуюць. Абяцаюць выправіцца. Вось-вось, здаецца, выйдуць з кабінета з кандалябрамі і як рвануць працаваць агулам. Можна было б паверыць, каб гэта не паўтаралася штогоду без бачных вынікаў. Што да сістэмнага крадзяжу і карупцыі, тут ён, канешне, мае рацыю. На гэтым тыдні абвешчана, што чарговы дырэктар гаспадаркі злоўлены на хабары. Але гэта сёлета не галоўнае. Гэтым разам аказалася, не хапае людзей. І такая недастача, што з прамысловых прадпрыемстваў краіны раней з'ехалых механізатараў будуць завозіць тысячамі. Інакш не паспеюць, не збяруць ураджай. Ох, як я жадаў бы пабачыць, як Дональд Трамп ладзіць такі селектар і ставіць задачу Кока-коле ці Тэсле вылучыць работнікаў на уборачную кампанію ў Тэхасе. Ну вось так, на месяц. Шалёная карціна, пагадзіцеся. Асобна адзначу тую самую фразу про колоски. Да поможите мне разобраться. Нашли вам деньги, со всей страны собрали. А у вас зерно воруют, комбайны не смотрят, пьяные на работу ходят, топливо разворовывается. В любом документе... Иван, прими самые жестокие меры к таким вот несунам и трясунам. Никто за колосок с человека не спрашивает. Но если виноваты за колосок, спросите. Сталінскі закон аб 3 каласках быў прыняты ў 1932 годзе. Галодны сялянін, які забраў бы з калгаснага полю тыя каласкі, мог быць проста расстраляны. Так я і не зразумеў, у нас будуць сажаць ці не? Вы нешта зразумелі? І як гэта паўплывае на ўраджай? Пішыце сваё меркаванне ў каментарах, а мы працягваем. Міністр эканомікі Юрій Чабатар у эфіры дзяржаўнага ТВ раптам распавёў чыстую праўду. Спачатку ён прызнаў, беларуская эканоміка тармозіць. Рост ВУП на 2,1% удвая меншы за запланаванае 4,1. Калі ўспомнім, што гэта вынік год да года, а за 6 месяцаў гэта фактычна 0, сітуацыя яшчэ сумнейшая. Так хто ж вінаваты? Ну, па-першае, надвор'е. Так, менавіта надвор'е, кажа Юрый, было неспрыяльнае, і таму сельская гаспадарка ў мінусе на 2,6%. Гэта шмат, але ён казаў, дагонім. Як збяром ураджай, не ўпершыню. Ну, я сумняюся, але, можа быць, так і будзе. Другое, яшчэ цікавейшае. Прамысловасць стаіць. Рост ледзь вышэйшы за 0. Трэба выкарыстоўваць спецыяльныя павелічальныя прылады, каб яго заўважыць. І прычына – астуджэнне эканомікі России. На думку міністра. Ах, кель сюрприз, як сказалі французы. Што ў России крызіс, мы ў атмасферы гаворым ужо год. Эканоміка России
не вытрымлівае гіганцкіх ваенных выдаткаў. Там цяпер думаюць, як бы не дапусціць вольнага падзення. Чаму такая перспектыва не улічвалася пры планаванні? І як вынік, падзенне экспарту і рост імпарту. Дзірка расце, як і доля імпарту на паліцах. І гэта не дзіва. Даходы насельніцтва выраслі больш чым на 10% пры застылай эканоміцы. Людзі прыходзяць у краму і набываюць імпарт. І нават наш Нацбанк паведамляе, што толькі 1/8 частка спажывецкіх крэдытаў на тавары доўгатэрміновага карыстання ідзе на куплю айчыннай прадукцыі. Такі стан не можа не выклікаць інфляцыі, і ён яе выклікае. Якія там штогадовыя 6%, я ў плане. 5,4% толькі за паўгода ад снежня. Мы ўжо ў ліпені возьмем гэты бар'ер. Цяпер гадавая інфляцыя 7,5%. Што да харчоў, больш за 10%. І далей будзе толькі горш. І зноў да міністра эканомікі. Расія не вернецца да росту, пакуль не скончыць вайну. Але Пуцін спыніцца не можа. Значыць, спадзявацца на аднаўленне попыту на беларускія тавары з боку расіянаў не выпадае. Дапамагаць давядзецца сабе самім. І Танзанія не выратае. Дэлегацыя чарговай экзатычнай краіны пабывала на мінулым тыдні ў Беларусі. Наведалі МТЗ, паціскалі рукі, нешта падпісывалі, абяцалі развіваць бізнес. Але гэтая краіна у 8 разоў бяднейшая за Беларусь. Дакладна мы там нешта заробім. Трэба разважаць катэгорыямі ўласнай эканомікі. Ва ўраду выбар просты. Або спыненне, або інфляцыя далёка за 10%. З такімі тэндэнцыямі, яшчэ з фіксаваным курсам долара, кошты ў Беларусі маюць вялікі шанец пераўзвесці польскія ці літоўскія пры нашых вельмі сціплых заробках. Хаця ў бульбе ўжо абагналі. Не будзем ціснуць на балючы мазоль. Ёсць, дарэчы, некалькі сектароў, якія ўсё-такі растуць. IT рост каля 6%, падобна, што невялікае аднаўленне пасля падзення на траціну. Рознічны гандаль плюс 9%. І, зразумела, больш пустых грошай, большае абарачэнне ў гандлі. І трэцяе. Будаўніцтва паказала рост вышэй за 10%. Вось так можна і парадавацца. Аднак у кошце іпатэчных крэдытаў мы, паводле звестак інтэрнэт-сервісу Намбёў, на 23 месце са 126 краінаў. Цяпер у Беларусі крыху больш за 15% кошт такіх крэдытаў. Зразумела, далёка да лідараў. Турцыя і Аргенціна больш за 60-40% адпаведна. А ў Польшы 64 месца, крыху вышэй за 7%. У 2 разы танней, чым у Беларусі. Літва 4,3% і 106 месца. І з Кітаем не вельмі ідзе. Пасол Беларусі ў Кітаі, былы міністр Александр Чавякоў, паведамляе журналістам. Попыт, кажа, на беларускія тавары велізарны. Але ёсць нюансы. Высокая канкурэнцыя, патрэбная якасць і сертыфікаты, упакоўка ў нас адстае, прэзентаваць тавар не ўмеем і лагістыку вогуле завалілі. А ў астатнім, кажа пасол, ўсё добра. А ў нашай любімай рубрыцы Качанова сёння спачатку хацеў адзначыць урад. На мінулым тыдні прапанавалі забараніць свабодны ўвоз пяску. Гэта было б не так смешна, каб раней той самы ўрад не забараняў ужо яго свабодны вываз. Але пакуль ураду пачакаць. На сайце ІПМ гандлявання з'явіўся вельмі цікавы лот. Холдинг «Атлант» выстаўляе на продаж, даруй мне Божа, царкву. І не проста царкву, а ўсім мінчукам вядомы будынак за пару соцень метраў ад замку і рэзідэнцыі Лукашэнкі. Гэта спартовы комплекс з царквой. Дадумаўся сумясціць праваслаўную царкву з саунай, а сауны там ажно 2. Дырэктар «Атланту» сярэдзіне 90-х Леонід Калугін. Чалавек з вельмі цікавым лёсам. У 2001 годзе ён спрабаваў балатавацца ў прэзідэнты, не набраў подпісаў і ў лістападзе трапіў за краты за несвоечасовае вяртанне крэдыту. Суд у 2003 прызналі вінаватым, але вызвалілі ў судовай зале з увагі на ўзрост і стан здароўя. Праз 2 гады пастрыгся ў манахі. А Мінску застаўся сапраўдны Франкенштейн. Кошт амаль $8 мільёнаў. Ці павялічвае цэну наяўнасць купала і крыжа, я не ведаю. Але выглядае такі продаж як нейкае
ересь. Сергей Тихановский. Яго адпусцілі, выпхнулі з краіны. І ён абяцаў за 3 тыдні нанесці рашучы удар па рэжыме. Мінуў месяц. Ён паспрабаваў сабраць каманду і 200 000 еўраў на гэты рашучы удар. Пакрыўдзіўся на беларусаў, якія сабралі усяго 1000. Потым гэтыя ж самыя беларусы сабралі яму за сотню ўжо 8 000 еўраў на медычную рэабілітацыю. Ён смажыць котлеты на фэсце тутака і выклікае міжнародныя скандалы сваімі нястрымнымі выказваннямі. Як дакладна заўважыла Роза Турарбекова, ён у 20-м, а мы ўжо ў 25-м. І адчуваецца розніца. Мы ўжо дасведчаны, асцярожны і не давяраем словам. Сергей рэзкі, але шчыры, і ягоная сіла ў шчырасці, эмацыйнасці і простасці. Я не ўпэўнены, зусім не ўпэўнены, што ён стаў бы такім, як мы цяпер. Але вельмі хачу, каб яму ўдалося не спыніцца, не зламацца. Гэта будзе складана. Пасля 5 гадоў расчараванняў у нас мала сілаў. Занадта цяжкі быў шлях. Але калі гаворка ідзе не пра сляпую веру, не пра няясныя мэты, не пра амбіцыі, а пра простыя зразумелыя рэчы, напрыклад, пра ўласнае здароўе, все ж атрымліваецца. Ці не так? І мы побач. Мы разам. Магчыма, у гэтым і ёсць шлях. Ягоны шлях. Не спыніцца. Я вельмі яму гэтага жадаю. Вось такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Сустрэнемся праз 2 тыдні. Лета.